Добрый вечер, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Збылася мара мільёнаў беларусаў. Лукашенко прымераў лагерны кліфт. Не ведаеце, што гэта? Пагаворым у самым канцы праграмы. Ён з'явіўся на публіцы ў такім дзіўным выглядзе ў Шклоўскім раёне і пачаў рэзаць такую праўду-матку, нібыта змеркаваў зрабіцца аўтарам атмасферы. І гэта не ўсе навіны гэтага тыдня. Цэны на садавіну і гародніну, што ўсё яшчэ рэгулююцца, перасягаюць самыя смелыя мае фантазіі. Рост эканомікі працягвае запаволівацца, а ўрад Турчына і далей дэманструе прафесіяналізм і стрыманасць. Затое Галоўчынка ў новай ролі старшыні Нацбанку вельмі незадаволены беларусамі. Белджы патрабуе абмежаваць ввоз так любімых насельніцтвам кітайскіх аўтамабіляў. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Кракадзіл не ловіцца, не растёт кокос. Менавіта гэты радок з добрага савецкага фільму я ўзгадаў, аналізуючы вынікі паездкі Лукашэнкі на сваю радзіму, у Шклоўскі раён. Там яго, вядома, разам з сабачкам, якога ўжо нічым не здзівіць, пазнаёмілі з руінамі нейкага будынку. Стоячы на руінах, ён заявіў, што будзе аднаўляць усе 120 раёнаў Беларусі. Мы же постоянно говорим, Беларусь будет развиваться за счет регионов. Ну вот, регионы для нас это районы, 118. В Беларуси мы их должны привести вот так вот в порядок, реанимировать в этом году. Пытанне, а хто ж разваліў гэтыя самыя раёны? Чамусьці не паўстала? Далей болей. Давялося прызнаць, што набытыя з народныя грошы абсталяванне часта гніе на вятры і раскрадаецца. Смотрите за оборудованием, чтобы, как обычно, бросили где-то на площадку, разукомплектовали, еще. Не, этого не будет. Дык як жа так выходзіць у моцнай, вельмі моцнай вертыкалі ўлады? А можа, яна не такая ўжо і моцная? Калі даводзіцца прымушаць кіраўніка выканкама хадзіць да гары нагамі, на руках, а часам і на галаве. В ближайшее время Субботин будет не на ногах ходить, а в лучшем случае на руках, а может и на голове. Пора ставить их на место. Думаеце, ўсё? Усе вынікі паездкі? Не. У нас яшчэ і быдла пры адсутнасці камбікармоў, оказывается, корміць вельмі каштоўным зернем. В Могилевской области пора прекращать эти разбои и кормить зерном скот. Надо готовить комбикорма. Акрамя таго, у пабудаваным за дзяржаўныя грошы цэху вытворчасці сыроў не выкарыстоўваецца частка абсталявання, бо адыходы вельмі вялікі. Да і сам цэх працуе толькі на 50% магутнасці. То есть завтра, если вам 100 тонн провезут, вы их переработаете. Ну да. Но те 50. 52. Это значит, что мощности загружены наполовину. Вельмі яго гэтыя адкрыцці засмуцілі. Настолькі, што ён пачаў забываць, куды ідзе, навошта. Это мы сюда заходили, да? Или нет? Отделение сыворотку, кстати. Закваска где-то? Нет. А можа, гэта ў яго цяпер стандартны стан? Вось такое становішча ў раёне, якому ўсе 30 гадоў надавалася самая пільная, жорсткая ўвага. Але да гэтага мы яшчэ вернемся ў фінале. А пакуль, як думаеце, што гэта ў мяне? Яблык і бульба? Не, гэта беларускае золата. Пасля прыняцця чарговай пастановы аб рэгуляванні цэнаў я упэўнена магу гэта сцвярджаць. Давайте паглядзім на дакумент разам. Здавалася б, бульба і яблык. Але не. Вось яна. Чарговая пастанова ўраду беспасярэдня звязаная з пастановай аб змяненні сістэмы рэгулявання цэнаў. Нагадаю, фактычна спадчына Галоўчынкі пахаваная. Спроба спыніць рост цэнаў восенню 2022 года не ўдалася. І як вынікае з чарговага сакрэтнага дакументу, што трапіў у рукі Белполу, гэта вельмі добра разумеюць і чыноўнікі. Там, у гэтай дакладной запісцы, было наўпрост пазначана, што калі не адмяніць рэгуляванне цэнаў, то негатыўныя тэндэнцыі, якія пакуль праяўляюцца толькі ў асобных галінах, накрыюць усю эканоміку.
Што гэта за тэндэнцыя? Слушна. Праца прадпрыемстваў мінус. Гэта настолькі сур'ёзная праблема, што сам Лукашенко падчас гэтай жа паездкі ў Шклоўскі раён дазволіў там не выконваць ягонага указання. Вось паслухайце. Уже делай пекарню как пекарня. И я тебе разрешаю отрегулировать самому цены, чтобы рентабельное было производство. Вось так. Але што там у пастанове пра яблыкі і садавіну? Чытаем уважліва. Там, дзе вы бачыце прочеркі, гэта азначае, што з 1 траўня цэны на гэтыя прадукты адпушчаныя ў свабоднае плаванне. І інфляцыя па іх будзе зусім не 5%. А што ж па іншых? Цыбулі дазволена падаражэць, амаль на траціну. Добра, але мала. Бульба. Была максімальная цана 1 рубель 10 копеек. Сталася 1,5. Гэта ж рост адразу на 38%. Што гэта такое? Як так выйшла, што нямытая бульба, а гаворка ідзе менавіта пра яе, цяпер каштуе паловы долара США? А значыць, што гэта рэкордны паказнік за ўсю гісторыю назірання. Выйшла так, вядома, роўненька паводле падручніка. Спачатку зрабілі вырошчванне бульбы стратным, праз гэта скараціліся плошчы пад пасадку гэтай гародніны, дурняў працаваць у мінус няма. І прывітанне, дэфіцыт. Усё як паводле Маркса, як у СССР. І гэта толькі пра нямытую бульбу. А мытая па 4 рублі. Ведаеце, за колькі я купіў вось гэтую прыгажуню ў польскай краме? За 3,8 злотых. Або, слушна, за 3 беларускія рублі. На чвэрць танней, чымся ў Беларусі. Брава! Малайцы! Ну і з яблыкамі. З нашымі шматпакутнымі яблыкамі. Тая ж карціна. Афіцыйная цана цяпер 4 рублі 20 копеек. А вось за гэты сімпатычны яблычак я заплаціў 3 рублі у пераліку на кілаграм. Ці на траціну меней. Што гэта? Дакладна. Гэта прысуд шматгадовай дзяржаўнай палітыцы падтрымання сельскай гаспадаркі. Я нават не буду параўноўваць заробкі. Вы і так все разумееце. Скажу толькі, што я, як вельмі малады чалавек, на сярэдні савецкі заробак пачатку 80-х мог купіць 1400 кілаграмаў бульбы. Цяпер жа у сярэдні беларускі заробак улазіць 1600 кілаграмаў нямытай або 650 кілаграмаў мытай бульбы. Вось такое у нас выйшла пюрэ. Урад у нас цяпер вельмі стрыманы. Нягледзячы на рост эканомікі ў першым квартале на 3,1%, ён у паветраныя замкі не вельмі верыць і абяцае рост эканомікі ў наступнай пяцігодцы ўсяго на 16%. Многа гэта ці мала? Ну, у параўнанні з гэтай пяцігодкаю, дзе будзе не болей за 9%, гэта значны крок наперад. Але план жа быў на гэтую пяцігодку больш за 20%. Цікавая загагуліна, пагадзіцеся. Хаця тутчына з кампаніяй можна зразумець. Прычынаю роста за студзень-сакавік гэтага года было выключна пустое напампаванне заробкаў, болей чым на 10%. Гэта выклікае і падзенне долі айчынных тавараў у гандлі, тут чарговы антырэгорд, і разбалансаванне вонкавага гандлю. І ўсё гэта разумее турчын. І гістарычны максімум сярэдняга заробку $870 нікога не цешыць. Ён вырас, і нават вось табе цуд. Нарэшце зрабіўся большым за абяцаны яшчэ 15 гадоў таму па 500 з улікам доларавай інфляцыі. Средняя заработная плата в течение года должна достичь $500. Это цифра святая. Але нікога гэта не радуе. Пакупніцкая здольнасць гэтага заробку засталася на тым жа месцы. І на прадукты ўсё роўна ідзе амаль 40% доходу, нягледзячы на такі бурны нябыта рост. Генеральны дырэктар Белджы гэтым тыднем прапанаваў абмежаваць ввоз кітайскіх аўтамабіляў. Маўляў, якасць у іх не вельмі, а бяспека ўвогуле сумнеўная. Цікавая ініцыятыва, своечасовая, але ёсць пытанне. А Белжы – гэта які аўтамабіль? Нагадаю, беларускіх або расійскіх дэталяў там усё яшчэ мінімум. І сцвярджэнне, што гэта беларускі аўтамабіль – проста хлусня. Яны там робяць выгляд, што ўнутры рухавік беларускі. Не, ён все такі ж кітайскі.
І тому претензії до якості виглядають вельми непераканаўча. Мне здаецца, справа ў іншым. Просто Белжы губляе рынок, і гэта не дзіўна. Самая папулярная модель X50 прапануецца пакупнікам па сацыяльнай цане $22 000. Прытым, што цана на гэты же аўтамабіль толькі арыгінал у Кітаі стартуюць ад $10 000. Нагадаю, гэта адзін і той же аўтамабіль. І наша любимая рубрика Качанова. У ёй сёння галоўчынка, цяперашні кіраўнік Нацыянальнага банку, наш непатапляльны, аптымістычны Роман Александрович. Гэтым тыднем ён заявіў, што не разумее, чаму беларусы ўсё лічаць у доларах. І нават спачатку выказаў здагадку, што гэта ўсё праз тое, што мы жывём побач з еўрапейскім звязам. А потым пачаў папракаць беларусаў за гэтую недарэчную звычку, падкрэсліўшы, што ў ягонай сям'і так ніколі не робяць. Хіба што пры планаванні буйных пакупак. Дзіўна, што ён не заявіў, што ўсе свае зберажэння трымае ў рублях, як Качанов. Давайте разам дапаможам Роману. На пачатку нагадаем, што ў еўрапейскім звязе долары ў крамах не прымаюць. Ну вось зусім. Там якраз лічаць альбо ў мясцовай валюце, злотых ці кронах, альбо ў еўрах. То бок такое тлумачэнне не працуе, не пасуе. Дык як жа тады? А можа справа ў рэгулярных дэвальвацыях? Можа людзі не вераць у рубель? Проста праз тое, што яго курс да ўстойлівых валютаў ганебнага захаду за апошнія 25 гадоў упаў на некалькі тысяч адсоткаў. І ў гэтым ёсць і ягоная, Романа, частка віны. Пачынаў ён на 2 рублях за долар, а скончыў на 3,40. Ці ведаеце вы, дарагія мои гледачы, што такое кліфт? Гэтае слово, верагодна, паходзіць ад габрэйскага халіфа, што значыць касцюм. Але цяпер так на крымінальным жаргоне называюць верх ад адзення, што носяць зняволены. Чаму я пра гэта? Дык гэты самы кліфт выглядае менавіта так. Так, здзейснілася мара беларусаў, і Лукашенко такі прымераў лагерны строй. Для поўнай карціны вядома, трэба было прыбраць гузікі на кішэнях, бо яны забаронены, цалкам зашпіліць кліфт і надзець на галаву чорную шапачку. Вобраз Лукашэнкі ў калоніі быў бы цалкам завершаным. Але справа не толькі ў касцюме. Зняволеныя ў калоніі, дзе мне давялося пабываць, займаюцца ў тым ліку і дрэваапрацоўваннем, а частка піліла дровы на амаль такіх жа самых казлах. Вельмі ён Лукашенко натуральна глядзіцца ў такім выглядзе. Пагадзіцеся, вось толькі секчы дровы там давяраюць не ўсім. І з такім ягоным уменнем абыходзіцца з інструментам не. Ён быў прыдатны толькі для таго, каб гэтыя дровы насіць. Это хороший топор. Я вельмі спадзяюся, што відэо гэтага тыдня не выпадковае, што яно зробіцца прарочным, і Лукашенко будзе заслужана і справядліва пакараны. Занадта шмат людзей пацярпела ад ягоных дзеянняў. Занадта шмат за ім злачынстваў. Можа, убачым яго і ў сапраўдным кліфце. Як думаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.